слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – гардэроб хрысціяніна. Рыбакі ўзважваюць рыбу, грыбнікі – грыбы, дзяўчыны – шансы на замужжа, хрысціяне – сваё хрысціянства. Апостол Павел у 3 раздзеле да Каласянаў пісаў пра самую важную знаходку – Хрыста. Для Паўла ён перавешвае ўсё астатняе. Таму апостол кажа: «Христос для мяне ўсё і ва ўсім». Ведаеце, дзе гэты верш у мяне? Застаўка на тэлефоне, застаўка на кампутары, застаўка ў маім розуме. І Ісус, які пранікае ва ўсе сферы майго жыцця, павінен уплываць і на мой хрысціянскі партрэт. Якім яго малюе апостол? Выбраныя, святыя, улюбёныя. Такія думкі Паўла мы знаходзім у чарговым урыўку, які мы сёння будзем чытаць. Выбраныя, святыя, улюбёныя. 3 словы, якія мелі дачыненне да юдэяў. Павел жа піша былым язычнікам. Ён сведчыць, што Божая ласка распаўсюдзілася да краю зямлі. У гэтых словах партрэт самога Хрыста. Вы і я, мы ўсе жадаем быць на яго падобнымі. А значыць, вучымся паводзіць сябе так, як належыць паслядоўнікам Хрыста. Як апісаць хрысціянскія паводзіны? Павел выкарыстоўвае метафору. Яна пра гардэроб. Апостал адпраўляе ў шафу годныя хрысціянскія якасці. Таму мы сёння спытаем сябе, што ў нашым гардэробе. Калі пра знешні выгляд? Напэўна, тое, што мы куплялі шмат гадоў таму, тое, што знайшлі ў секонд-хенд, тое, што аддалі іншыя. Нядаўна сядзеў на пляцоўцы аднаго гандлёвага цэнтру. Масток. Цурчыць вадзіца. У цэнтры крэсла і канапы для адпачынку. Я сядзеў і чакаў сына, а таксама назіраў за людзьмі. Гэта быў яскравы прыклад сучасных стыляў адзежы. Хтосьці выглядаў прыгожа, хтосьці зручна, хтосьці дзіўна. Пісанне запрашае нас на паказ моды. Павел распавядае пра самую модную адзежу першага стагоддзя. Яна ў трэндзе і сёння. Каласянам 3 раздзел з 12 па 14 вершы. «Дык апраніцеся, як выбраныя Божыя, святыя і улюбёныя, у міласэрнасць, ласкавасць, пакору, ціхасць, доўгацярплівасць, церпячы адзін аднаго і прабачаючы адзін аднаму, калі хто на каго мае крыўду, як Христос дараваў вам, гэтакі вы. А панад усё апраніцеся ў любоў, якая ёсць вузел дасканаласці». Насамрэч, гэта спіс Божых якасцяў. Тэкст для нас з вамі. Ён паказвае, якімі павінны быць узаемаадносіны паміж вернікамі. Мы не сустракаем сучасных слоў поспех, лідарства, стратэгія, кароткатэрміновая і доўгатэрміновая перспектыва. Павел кажа пра жыццё. Навучанне Паўла пачынаецца са слова «апраніцеся». Дзеяслоў у загадным ладзе. Імператыў, заклік да дзеяння. Такія словы прыцягваюць увагу і выклікаюць пытанне. Мяне заклікаюць штосьці зрабіць. Між тым, які ў гэтым удзел Бога? Які мой удзел? Господ – Бог магчымасцяў. Я – чалавек жаданняў. Трэба, каб мае жаданні звярнулі ўвагу на яго магчымасці. Таму няхай Божае Слова дапаўняе нашы недахопы. Пачнем. Міласэрнасць. Хрысціянская якасць. І яна злучана не толькі з прытчай пра добрага самараніна. Міласэрнасць – якасць Бога. Хрысціянства змяніла стаўленне грамадства да пажылых, мігрантаў, жабракоў, нават жывёлаў. У маёй жонкі ёсць супрацоўніца. У яе галаве адны сабакі.
Яна знаходзіць іх, клапоціцца пра іх, шукае ім гаспадароў. Чалавек шкадуе жывёл. Прыгадваю адну паездку ў метро. Са мной едзе сусед. Ён кажа, што не саступае пажылым людзям. Чаму? Развалілі і давялі да ручкі краіну. Няхай зараз стаяць, адказаў ён. Я абурана падумаў, няўжо гэта словы хрысціяніна? Міласэрнасць, а менавіта спачуванне да праблем і патрэб іншых людзей адметная рыса хрысціянства. Ласкавасць. Гэта слова, якое старажытныя аўтары выкарыстоўвалі для апісання чалавека, якому праблемы суседа такія ж важныя, як і ўласныя. Іосіф Флавій спажыў гэта слова для характарыстыкі Якава, які капаў калодзежы і аддаваў іх іншым, таму што не жадаў ваяваць за іх. Ласкавасць – гэта дабрыня сэрца, якую Ісус выявіў у адносінах да грэшніцы, якая мазала яго ногі мірам. Я б сказаў, гэта хрысціянскі дух сяброўства. Мне неяк прыйшлося спыніцца ў хостэле. У нумары са мной жылі кітаец, індыец, японец, рускі. Першы крок з майго боку дазволіў з некаторымі з гэтых людзей нават пасябраваць. Што мы з вамі робім для таго, каб сагрэць навакольны свет? Сяброўства як прыгожая брошка на адзежы жанчыны ці фірмовая брэндавая нашыўка. Працягнуць руку, падставіць плячо, убяжаць ад канфлікту, усміхнуцца. Неяк на аўтобусным прыпынку я апранаў заплечнік і выпадкова зачапіў бабулю. На маё выбачэнне яна сказала, што вінавата сама. На яе твары я не ўбачыў асуджэння, незадаволенасці, а толькі усмешку. З добрага пачыналась моя раніца. Дабро упрыгожвае наша жыццё. Вакол нас дух сварлівасці, дух незадаволенасці. Нядаўна я ехаў рэйсавым аўтобусам, звярнуў увагу на кіроўцаў, якія лаяліся. Усё, што выбівалася з іх звыклага працоўнага рытму, выклікала незадаволенасць. Мне здавалася, што яны на пустым месцы бачылі праблему і агучвалі яе. Нам усім не хапае сяброўскіх і перспектыўных адносінаў з людзьмі. Павел працягвае, і ён нагадвае яшчэ якасці: пакора, ціхасць, доўгацярпенне. Вельмі важныя рэчы ў хрысціянскім гардэробе. Прызнанне ўласнай слабасці і прызнанне магутнасці Бога, пяшчота і падатлівасць, цярплівае чаканне зменаў сэрца і акалічнасцяў. Павел нагадвае: Бог моцны, а я слабы. Як апісаць такога чалавека? Ніколі не выходзіць з сябе, не ўпадае ў цынізм ці ў роспач з-за чалавечых слабасцяў, не злуецца і не гневаецца, умее абдумваць свае словы і ўчынкі. Чалавечая пакора, ціхасць і доўгацярпенне – гэта адлюстраванне чароўнага цярпення, якое выносіць усе нашы грахі і ніколі не здраджвае. Нядаўна ў мяне была гутарка з дачкой. Ведаеце, бываюць такія гутаркі паміж гаспадаром кватэры і тымі, хто там жыве. Размова шла пра чаканне і рэчаіснасць. І вось дачка ў адказ на мае, здавалася б, пераканаўчае падсумаванне пытае: чаму ты ўпэўнены, што менавіта ўчынкі адлюстроўваюць думкі і стан чалавечага сэрца? Справы агучваюцца. Наш голас можа тупаць ножкамі, махаць ручкамі, закочваць вочкі. Нашы паводзіны – люстэрка сэрца. Будзем трымаць сябе ў руках. Дараванне. Ці гатовыя мы даць чалавеку другі шанец? Павел, напэўна, сутыкнуўся са скаргамі вернікаў. Таму папярэджвае: даруйце. Мы вельмі паблажлівыя і добрыя да сябе, насупраць крытычныя і патрабавальныя да іншых. У маёй дачкі сапсаваліся адносіны з настаўніцай. На ўсе мае дыягнастычныя словы дачка рэагуе хваравіта і вінаваціць ва ўсім настаўніцу. Я сам вучыўся ў школе і ні ад каго з вучняў не чуў: праблема ў нас. Чамусьці ва ўсе часы вінаваты настаўнік. Мы перавялі гутарку ў іншую плоскасць, а менавіта у нас, вернікаў, ёсць тое, чаго няма ў іншых. Хрыстос і малітва. Цяпер мы молімся, каб Бог змяніў і маю дачку, і яе настаўніцу. Дараванне – пачатак новых узаемаадносінаў. Дапаможа уласнае мінулае. Мне дараваў Христос, буду дараваць і я. Менавіта пра гэта пісаў Павел.
І апошняе – любоў. Гэта самая важная адзежа ў гардэробе хрысціяніна. Гэта як смокінг падчас уручэння прэміі «Оскар». Вось толькі ў нашым выпадку гэта не адзежа для спецыяльнага мерапрыемства, а адзенне на кожны дзень. Павел заве любоў вузлом дасканаласці. Яна злучае вернікаў і вядзе іх да дасканаласці. Ведаю хрысціян, якія маюць любячае сэрца і нагадваюць пра важнасць любові. Таму што хрысціянская любоў не спакушае. Яна прыцягвае да Хрыста, яна дапамагае ў дабравесці. Ісус вучыў: «Дык будзьце ж дасканалымі, як дасканалы Айцец ваш, які ў небе». Ён – любоў. Ён – прыклад дасканалай любові. Менавіта любоў дапаможа нам апрануцца ў Хрыстову дасканаласць. Давайце перагледзім свой духоўны гардароб. Давайце пашукаем там міласэрнасць, ласкавасць, пакору, ціхасць, доўгацярпенне, дараванне. Нам абавязкова трэба знайсці хрысціянскую любоў. Знойдзем яе, адшукаем і ўсё астатняе. Ці трэба ў наш час апранацца ў любоў? Такі выбар робіць паслухмяны вучань. Такі выбар праслаўляе якасці Хрыста. Такі выбар папулярызуе моду на хрысціянскія каштоўнасці, якія фармуюць будучае пакаленне. А зараз пытанне для кожнага. Што можна знайсці ў маім гардэробе? В толпе последнего продвинутого века, высоких технологий и идей заледенело сердце человека и даже, Господи, Твоих детей. Кричим Тебе подобно Вартимею: Ты нужен нам, приди, исцели. Глаза к Тебе поднять уже не смеем. Нам в этой жизни, Боже, нужен Ты. Глаза имея, мы уже не видим, не различаем, где добро, где зло. Друг друга с легкостью обидим и ненавидим тоже так легко. Одень нас всех в Твою, Господь, одежду, своим богатством души надели. Единый Бог, лишь на Тебя надежда. Во имя Триединства исцели. Мы оправдание во всем находим, живем безвольно так же, как и все, и незаметно в сторону уходим, и утопаем в собственном грехе. Мы все теперь лаодикии дети, несчастны, жалки, наги и слепы. Такими мы не можем Тебя встретить, нас тянут вниз сокрытые грехи. Нам нужен Ты, так исцели нас, Боже. Даруй нам мазь глазную от Тебя. Пусть Дух Святой нам, грешникам, поможет понять тогда всю сущность бытия. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.